Сябры, сегодня хочу вас познакомить с уникальной семьей, что жила больше за 100 годов тому назад. Это графы Владислав и Янина Уместовские, которые покинули после себе уже мы славе уникальный, фантастичный палац, парковую зону, разливы речки Гауи и вельми шмат цікавых объектов. Ведаете, люди ведали по 6-7 моваў, были энциклопедистами, людям належали обширные веды. И вы знаете, это был такой приклад, когда сапраўды вот семья жила не только для себя, а жила для того, как для нащадков покинуть вельми важные такие зместовные речи. И мы им, конечно, вельми удячны. Показали их лозунг, их герб. Живи, быццам ты живешь апошні день, и працуй, быццам ты будешь жить еще 1000 годов. И наша соразмовца, которая нам все расскажет, все покажет, это Олеся Гурская. Добрый день, паважанае господарство. Сегодня мы находимся у вёсцы Жемыслаўль, Іўеўскі район, Гродненская область. И для меня это найлепшее место на земле, потому что тут проходили мои летние дни у дзяцінстве. Это место, можно сказать, мяне узгадавала. А чаму? Потому что тут находится найпрыгажэйшы палац, на мою думку, у Беларуси. Скажите, калі ласка, ці бачили вы подобный палац где-нибудь у свете? Я вам подкажу. Подобный находится у Лазенкаўскім парку у Варшаве. Той палац належаў апошняму каралю Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгусту Панятоўскаму, а наш, вось беларускі, належаў роду Умястоўскіх, якія прыехалі сюды ў 1807 годзе. Спачатку тут стаяў драўляны палац на гэтым месцы, а з 1863 года пачынаецца будаўніцтва гэтага магутнага, цудоўнага, найпрыгажэйшага палацу. Апошнім уладальнікам Жемыслаўля быў вельмі цікавы чалавек, Уладзіслаў Умястоўскі, сын Юзэфы і Казіміра. Ён валодаў 9 мовамі, таксама пісаў сам п'есы, перакладаў Александра Дюма старэйшага і малодшага на польскую мову. Таксама яго п'есы Уладзіслава ставіліся ў Кракаве. Таксама Уладзіслаў быў наватарам. Ён прывёз у Жемыслаўль тэлеграф, пабудаваў цагельны завод, вінакурню. Таксама ён займаўся мядамі алкагольнымі, якія вазіў на выставы ў Лондан, там займаў прызавыя месцы і пасля пастаўляў мяды туды, у заходнюю Еўропу. Першапачаткова гэтае месца называлася Кандрацішкі, пасля Пятроўшчына, пакуль у канцы 17 стагоддзя яго не выкупіў Ежы Жэмла і ў гонар сябе любімага назваў Жэмласлаўль. Так і сёння называецца. А па-беларуску мы называем Жамыслаўль. І пасля маёнтак перадаваўся з рук у рукі, пакуль не перадаўся Умястоўскім. Калі Умястоўскія набылі гэты маёнтак, яны спачатку пабудавалі вось гэтыя дзве афіцыйні, якія стаяць па баках палацу. І самі ў іх жылі, пакуль будаваўся галоўны палац. І да 2005 года у гэтых будынках пачатку 19 стагоддзя жылі людзі. Гэта быў шматкватэрны дом. І калі за маёй спінай зараз усё прыгожа, усё праглядаецца рака, краявіды, то тут стаялі хлявы, куратнікі, прыбіральні. Тут было зусім не так, як сёння. Аднойчы наш Уладзіслаў Умястоўскі паехаў у Варшаву на нейкі баль і там пазнаёміўся з Янінай Астрог-Садоўскай, якая яго вельмі ўразіла сваім розумам. Яны ліставаліся 10 год, і ўжо на наступны год Уладзіслаў зрабіў Яніне прапанову. Вяселле сыгралі ў 1882 годзе. На той момант Уладзіславу Умястоўскаму было 48 гадоў, Яніне 22. Уявіце сабе. У гонар свайго вяселля маладыя пасадзілі ліпавую алею, якая і да гэтай пары радуе гасцей Жемыслаўля. Таксама Яніна і Уладзіслаў былі рамантыкамі. У сваё вясельнае падарожжа яны паехалі ў Венецыю, і яна іх так уразіла, што яны вырашылі прывезці Венецыю з сабой. Вось тут, гэта знаходзіцца за маёй спінай рака Гаўя. Яна была такая не той бок такая шырокая, як сёння. Яны вырылі канальчыкі вось сюды ў бок, каб палац адлюстроўваўся ў вадзе. Паставілі лодачную станцыю і пачалі катаць гасцей на чоўнах. На малюнку Наполеона Орды якраз гэта бачна.
А куды ж знікла Венецыя? За маёй спінай знаходзіцца гідраэлектрастанцыя. Калі яе будавалі, залілі ўсе каналы, вырытыя ў мястоўскімі, і ўтварылася вадасховішча. Дарэчы, будаваць ГЭС прыехаў калісьці па размеркаванні мой дзядуля, а бабуля прыехала па размеркаванні выкладаць рускую мову і літаратуру ў палац, у школу. І ўсё ў мястоўскіх было цудоўна. Багацце множылася, маёнтак развіваўся. Адзіная была бяда, у Яніны і Уладзіслава Бог ім не даваў дзяцей. І каб, ведаеце, каб папрасіць высшыя сілы, яны вырашылі пабудаваць касцёл. Пабудавалі касцёл у суботніках, для гэтага зрабілі цагельную фабрыку нават. Як толькі касцёл дабудаваўся ў 1905 годзе, Уладзіслаў памёр. Так і не пакінуў нашчадкаў. Яніна засталася адна, і па смерці свайго мужа яна паставіла вось гэтую скульптуру маткі Боскі. І глядзіце, як сімвалічна атрымалася. У гонар вяселля яны пасадзілі вось гэту ліпавую алею, а ў гонар смерці Уладзіслава стаіць вось гэта каплічка. Пасля смерці мужа Яніна засталася кіраваць гэтым маёнткам сама. А гэта 1905 год, першыя сялянскія хваляванні. У яе сяляне пачалі проста адбіраць зямлю. Яна пакінула тут адміністратара, а сама з'ехала, у іх яшчэ быў дом у Вільні. Пасля пачалася Першая сусветная вайна, і гэты будынак, вось гэты прыгожы, вельмі спадабаўся немцам. Яны тут зрабілі санаторый для афіцэраў. І нават дасылалі свае паштоўкі такія вось сваім родным у Нямецчыну. І пры маёй памяці я яшчэ застала, калі тут знаходзілася адміністрацыя. Вось пасярэдзіне знаходзілася бібліятэка, збоку пошта, тут на другім паверсе быў клуб. І як бы будынак стаяў цэленькі. Калі нешта адвалілася, яго нешта падфарбоўвалі. Усё было класна. Але вось у нас была дыскатэка, і адна дзяўчына выйшла на балкон папаліць, упала, зламала руку. Выклікалі міліцыю, сказалі, што будынак у аварыйным стане, грошай не было у Іўскага раёна. Іўскі раён да гэтай пары знаходзіцца на датацыі. І як бы ўсё, што яны прыдумалі, гэта выехаць з палацу. І цалкам выехала ўся адміністрацыя. Пачалі ладзіць марадзёры сюды, нешта расцягваць. Стаяла ў палацы класная кафляная печка, яе проста вынеслі за адну ноч. І як бы будынак вось так прастаяў, пакуль у 2012 годзе не прыехалі нейкія людзі зразаць медныя трубы на металалом. Яны пачалі выразаць балгаркай, іскра патрапіла на дах, і дах загарэўся. Пакуль прыехалі МНСнікі з Іўе, ім не хапіла магутнасці, выклікалі зліды. Пакуль зліды прыехалі, увесь палац, амаль што дах згарэў палаца. І будынак, на жаль, 10 гадоў прастаяў без даху. І мне было вельмі балюча глядзець на гэта ўсё. Тым больш, што палац перадаваўся з рук у рукі, яго там набывалі за адну базу, пасля нейкі міфічны іарданец, пасля кагосьці пасадзілі. І вось сёння ён знаходзіцца ў прыватнай уласнасці. І нарэшце ўжо паклалі часовы дах.